Завяршыўся рэгіянальны этап конкурсу прафесійнага майстэрства сярод начальнікаў гарадскіх і сельскіх аддзяленняў паштовай сувязі. За права называцца лепшым кіраўніком змагаліся работніцы пошты з усёй вобласці. Хто стаў лепшым у прафесіі, даведалася Тацяна Болтуць. Лепшых кіраўнікоў гарадскіх і сельскіх аддзяленняў паштовай сувязі выбіралі 2 дні. Менавіта столькі спатрэбілася, каб ацаніць прафесіяналізм і артыстызм удзельніц. 32 прадстаўніцы з усіх раённых цэнтраў Брэшчыны, а сабраліся тут лепшыя, раскрывалі свае прафесійныя і творчыя здольнасці. Умовы максімальна набліжаныя да працоўных будняў. Практычнае заданне – правільна і хутка аформіць неабходную дакументацыю. Бездакорныя веды неабходна было прадэманстраваць і ў тэарэтычнай частцы заданняў. Конкурс посвящается и проводится ради профессионализма. Ни один работник не будет профессионалом, если он не будет много знать, не будет изучать наши технологические процессы, требования наши, они ежегодно, обслуживание клиентов ежегодно усовершенствуется. Кожная імкнулася да перамогі і кожная яе варта. 3 прадстаўніцы гарадскіх і столькі ж сельскіх аддзяленняў сувязі прадставяць брэсцкую пошту на рэспубліканскім узроўні конкурсу прафесійнага майстэрства. Ён пройдзе ў сталіцу напярэдадні Сусветнага дня пошты. Сярод кіраўнікоў паштовых аддзяленняў абсалютнымі пераможцамі сталі Людміла Гедька, якая ўзначальвае аддзяленне паштовай сувязі ў Пінску, і Валянціна Кузьміна, начальник паштовага аддзялення Камяніцы Жыравецкай. Очень волновалась и не ожидала вообще победы своей, абсолютно. Ни на городе, ни в области. Она была желанна, потому что я ехала на конкурс, я хотела победить. Наверное, хотел любой участник победить. Сучасны работнік пошты – універсал. Тут трэба ўмець і выслухаць, і знайсці індывідуальны падыход да кожнага кліента і даць правільную параду. Мабыць, так у любой справе. Кожны чалавек павінен быць на сваім месцы. У нас династия. У меня мама со стажем 37 лет. Главное, наверное, терпение. Сейчас у нас клиенты всякие, поэтому улыбка, как-то вот терпение, уважение, уметь выслушать и обслужить клиента, чтобы шел доволен и вернулся к нам снова. Гэта праца з людзьмі, а яна дыктуе высокую адказнасць і дысцыпліну. Пакуль працуем мы з народам, бунтуе полымя крыві, а в гэтым гавару я сёння горда, імкнёмся да вяршыняў мы. Тацяна Болтуць, Александр Крывецкі, Александр Сівіцкі, абласныя навіны, Брэст.